Жахлівае збіццё падлетка ў Полацку. Новы канфлікт у каардынацыйнай рады. Няўжо зноў вярбоўка. І пакуль у ЗША будзе чэмпіянат свету па футболе, у Беларусі 13 тысяч школьнікаў адправяць на вайсковыя зборы. На Белсаце навіны суботы. Я Олег Залевскі. Вітаю гаспадарства. І загадзя прашу паставіць лайк гэтаму відэа. Нам гэта вельмі дапаможа у распаўсюдзе навінаў па-беларуску і без цэнзуры. Замест мора, ровараў і футболу, казармы, стравая падрыхтоўка і разбіранне аўтаматаў. Паводле Мінабароны, гэтым летам праз вайскова-патрыятычныя лагеры пройдуць больш за 13 тысячаў беларускіх школьнікаў. Маўляў, такім чынам дзеці адарвуцца ад гаджетаў і правядуць час з карысцю. Але ці абавязкова для гэтага капаць акопы і разбіраць аўтаматы, высвятляў Алесь Яшченка. Чарговыя запэўванні пра мірныя намеры ад Александра Лукашэнкі. Я хочу, чтобы строители строили, а не держали пулемет или автомат в руках. Поэтому не верьте никому, что мы хотим какой-то войны. Будаўнікі будуюць, медыкі лекуюць, а тым часам школьнікі. Этим летом в Беларуси будет организована работа 138 военно-патриотических лагерей. В них отдохнут более 13 тысяч белорусских школьников. Это почти 200 смен. Более чем в 30 лагерях дети будут отдыхать с проживанием. Ребята будут жить в казармах, в палаточных лагерях на территории воинских частей. Летнік, дзе ў дзіцяці няма часу на смартфон, кажуць у Мінабароны. Падобным чынам рэкламуе лагеры и пропаганда. Рафинированные подростки поколения Альфа, чтобы не выглядеть, будто явились в айфоновую реальность планеты Центавра, учатся жизни. И вот как это выглядит. Пошел! Як аказаць першую медычную дапамогу, як правільна распаліць вогнішча, што рабіць, калі заблукалі ў лесе. Бясспрэчна, карысныя веды, але далёка не толькі гэтаму вучаць у патрыятычных летніках. Задача максимум – помочь лучше понять роль армии в жизни страны. Прапагандысты выкарыстоўваюць розныя наратывы пра смартфоны, пра вогнішча, менавіта каб сказаць тое, што не так напалохае бацькоў, бо ясна, што і прапаганда гэта ведае, беларускае грамадства супраць вайны, супраць уцягвання Беларусі ў вайну. Днямі скончыліся вучэбна-палявыя зборы для дзесяцікласнікаў у намётах і з вайсковым распарадкам. Ад гэтага года вучэнні з 5-дзённых сталі 10-дзённымі, да таго ж абавязковымі. Без іх не трапіш у 11 клас. В прынцыпе, усе аўтарытарныя рэжымы любяць выкарыстоўваць парамілітарную тэму для выхавання дзяцей у духу падначалення, проста выканання загадаў, але з улікам таго, які зараз час, якая сітуацыя ў рэгіёне бяспекавая, і з улікам таго, наколькі сур'ёзна да гэтых вучэнняў ставіцца зараз у Беларусі, выглядае, што насамрэч гэта толькі часткова, тыповая дыктатарская інструмент выхавання, а часткова гэта сапраўды, на жаль, падрыхтоўка будучага пакалення да вайны. Сёлета ў лютым прапагандысты паведамлялі, што ў Беларусі каля 200 так званых вайскова-патрыятычных клубаў. Яны існуюць як пры школах, гэтак і пры вайсковых частках. Маюць падобныя гурткі і іншыя сілавыя ведомствы. Гэтак месяц таму сумна вядомы намеснік міністра ўнутраных справаў Мікалай Карпянкоў расказваў, што ў сістэме МУС 185 клубаў, а ў іх больш за 6 тысяч выхаванцаў. Алесь Яшченка, Белсат. Скандал у Полацку. Шматдзетная маці і блогерка Ганна Захарова сцвярджае, што яе сына Кліма падчас трэнавання па дзюдо жорстка збілі іншыя дзеці. Паводле жанчыны адбывалася гэта са згоды трэнера, які нібыта сам дазволіў пакараць хлопчыка за няўдалае выкананне практыкавання. Решила его так повоспитывать. У Клима не получалось сделать упражнение, тренер сказал, пока Клим не доделает, у него не получится, все остальные приседают. Это там длилось какое-то количество времени. И в конце тренировки тренер сказал, я разрешаю вам его наказать за это. Відэазварот жанчыны сабраў дзесяткі тысяч праглядаў і выклікаў бурную дыскусію ў інтэрнэце. Маці ўжо звярнулася ў больніцу, каб зафіксаваць сінякі і напісала заяву ў міліцыю. Сама спартыўная школа ад каментароў пакуль адмаўляецца, а вось мясцовыя чыноўнікі і аддзел спорту Полацкага райвыканкаму тэрмінова ўключыліся ў працу і ўзялі здарэнне пад кантроль, паабяцаўшы правесці поўны афіцыйны разбор. Трамп, папа рымскі і Зеленскі. Усе яны апошнімі днямі заклікалі да мірных перамоваў Маскву. Аднак замест спынення агню бакі зноў абмяняліся ударамі, а Пуцін
адхіліў прапанову асабістай сустрэчы з украінскім лідарам. Ян Федарович працягне тэму. Дональд Трамп заявіў, што не будзе супраць, калі кіраўнікі Украіны і Расіі сустрэнуцца, каб правесці мірныя перамовы без удзелу Вашынгтону. Я не супраць, няхай дамаўляюцца. Менавіта я прывёў іх да гэтага этапу і думаю, што пытанне будзе вырашана. Мне здаецца, мы набліжаемся да таго моманту, калі Расія і Украіна павінны прыйсці да пагаднення. Гэта вайна, якой ніколі не павінна было быць. Калі б я быў прэзідэнтам, яна б не пачалася. Ідэю перамоваў падтрымаў папа Леў XIV. Неабходна падтрымліваць перамовы, якія прынамсі вяліся. Аднак мы сапраўды павінны дамагацца спынення гвалту і вайны, а таксама знайсці рашэнне. Цяпер гіне занадта шмат людзей. Мы павінны пакласці канец гвалту і вайне. 4 чэрвеня Владзімір Зеленскі апублікаваў на сваім сайце адкрыты ліст Уладзіміру Пуціну з заклікам сустрэцца асабіста, пачаць мірныя перамовы і спыніць на гэты час ваенныя дзеянні. Мы бачылі дакументы выведкі, што вы зараз разглядаеце планы вайны яшчэ і на 2027-2028 гады. Таксама мы ведаем, што вы спадзеяцеся, што балістыка зробіць для вас тое, чаго не зрабіла ўсё іншае. Вы хочаце ўцягнуць яшчэ больш у вайну Беларусь, і зараз мы змушаныя рыхтавацца яшчэ і да гэтага. Мы бачым, што вы разыгрываеце нейкую партыю з Прыднястроўем. Украіна прапануе скончыць гэтую вайну. Сотні Путін маўчаў і, нарэшце, адказаў. З прапановай ён не пагадзіўся. Это письмо, о котором вы сейчас сказали, оно действительно с элементами хамства. Это что? Это способ создания условий для личных встреч и переговоров, или это создание обстановки, при которой вообще на самом деле невозможно проводить никаких личных встреч? Я думаю, что это второе. Тым часам у Расіі палае Тюменскі нафтаперапрацоўчы завод, які месціцца на адлегласці 2000 кіламетраў ад Украіны. Расійскія ўлады сцвярджаюць, што гэта, маўляў, з прычынаў парушэння тэхналагічнага працэсу. Дакладна вядома, аднак, што пад удар украінскіх беспілотнікаў уначы трапіла нафтабаза ў Краснодарскім краі, порт акупаванага Марыупалю, вайсковыя аб'екты ў Ленінградскай вобласці і Санкт-Петербург, дзе завяршаецца міжнародны эканамічны форум. Владзімір Зеленскі назваў гэта адказам Пуціну на адмову таго завяршыць вайну. Расія ж уначы атакавала Украіну з дапамогай 272 БПЛА. У Запарожжы і на Дняпрапетроўшчыне ёсць забітыя і параненыя. Ян Федарович, Белсат. Тым часам на Гомельшчыне асудзілі яшчэ аднаго імавернага рэйкавага партызана. Паводле звестак праваабаронцаў, 65-гадовага жыхара Добруйскага раёну прызналі вінаватым у здрадзе дзяржаве, экстрэмізме і замаху на тэракт. Дакладны тэрмін пакарання пакуль высвятляюць. Мяркуючы з набору артыкулаў, улады пакаралі мужчыну за намер пашкодзіць чыгунку. Сергей Стасенко жыў у вёсцы Лагуны. Зусім побач з ёю праходзіць чыгунка ў бок Украіны, а таксама месціцца адноўлены расейцамі вайсковы аэрадром Зябраўка. Гэты аб'ект расійскія войскі выкарыстоўвалі для авіяудараў па ўкраіне. Паводле праваабаронцаў, верагодна, мужчына спрабаваў дапамагчы суседняй краіне абараніцца ад агрэсіі і перашкодзіць руху расійскіх ваенных эшалонаў. Адкрыццё новага шпіталя ў горадні Лукашенка выкарыстаў не толькі для віншаванняў медыкаў, але і для чарговых заяваў пра беларускую сістэму аховы здароўя. Ён сцвердзіў, што ў 2020-м уратаваў медыцыну ад разбурэння, а лекары, якія з'ехалі за мяжу, цяпер нібыта хочуць вяртацца назад. Но колькі гэтыя словы адпавядаюць рэчаіснасці, праверыў Зміцер Смак. Шпіталі ў горадні пабудавалі на грошы, якія беларусы з усёй краіны адлічалі ў бюджэт, але на адкрыцці ўсё падавалася так, нібы гэта заслуга выключна Лукашэнкі. Нават у сваёй прамове ён зблытаў уласную кішэню з дзяржаўнымі грашыма. Из 200-300 миллионов рублей 60-70 вы заплатили. Остальное это мои деньги. Это республиканского бюджета деньги. Гэтак жа Лукашенко припісаў сабе ўсе дасягненні беларускай медыцыны. Маўляў, у 20-м годзе хацелі пайсці па шляху Еўропы, а ён не пусціў. Я помню, 20-й год, что вам не нравилось? Дайте нам страховую медицину. Я тогда знал, если бы мы пошли путем страховой медицины, не было бы медицины. Мы единственная, скажу, страна, где на государственном уровне мы сохранили здравоохранение.
Гэта відавочная хлусня, бо дзяржаўная медыцына ёсць у іншых краінах Еўропы. Нават калі не лічыць славутых сваімі сацыяльнымі пернікамі скандынаваў, у Швецыі, Нарвегіі, Фінляндыі амаль уся медыцына дзяржаўная і фінансаванне большасці шпіталяў ідзе з бюджэтаў, то і ў Вялікай Брытаніі медычная дапамога бясплатная для кожнага рэзідэнта. Цяпер амаль ва ўсіх краінах еўразвязу ёсць беларускія лекары, вымушаныя пакінуць сваю краіну, і яны могуць спраўдзіць словы Лукашэнкі. Он, как обычно, врет. Все люди, у которых есть документы легальные в Испании, они могут обратиться за бесплатной, подчеркнул Александра Григорьевича, за бесплатной помощью в любой государственный госпиталь, коих достаточное множество. Сам Лукашенко сцвярджае, нібыта лекары, што з'ехалі ад ягоных рэпрэсіяў, вельмі хочуць вярнуцца назад. І ён гатовы іх прыняць, але ў іншай якасці. Пожалуйста, мы вас примем. Посуду мыть, там еще чего-то, расходники, отходники эти, как у врачей, вот это выносить, там мусорку и прочее. Вот мы врачи, мы работать хотим, нет, врачи у нас тут свои есть. Не надо смотреть на зарубежные модели. Или кто-то поедет там, будет лечить и лопатой деньги загребать. Насамрэч, калі параўнаць сярэднія заробкі медычнага персаналу, то ў Беларусі яны выходзяць прыблізна ў 5 разоў меншыя, чым у суседняй Польшчы. Далей на захад розніца расце яшчэ больш. 8-9 тысячаў еўраў для французскіх і нямецкіх лекараў стандартны заробак. А калі браць дадатковую працу, як гэта звычайна робяць іх беларускія калегі, то можна атрымаць і 15 і нават 20 тысячаў еўраў. Тым часам у Беларусі, згодна з рэспубліканскім банкам вакансіяў, цяпер не хапае каля 3 тысячаў лекараў. Але людзі не адзіная праблема беларускай медыцыны. Белорусская бесплатная медицина, ее качество зависит не столько от специалистов, сколько от медицинского оборудования, которое существует. Потому что в Испании здесь, в любой районной больнице, подчеркну, районной больнице, есть МРТ, компьютерный томограф, УЗИ и все остальное, что необходимо. Замест своечасовай дыагностыкі Лукашенко параіў беларусам не чакаць дзяржаўнай дапамогі і паглядзець на сябе ў люстэрка. То бок самім браць адказнасць за сваё здароўе. Таму што ў Беларусі, паводле ягоных словаў, нават дзяржаўныя медычныя паслугі праз нейкі час могуць стаць платнымі. Зміцер Смак, Белсат. А цяпер да чарговага канфлікту ў каардынацыйнай радзе. Фракцыя «Еўрапейскі выбар» абвясціла пра вынясенне вотуму недаверу сваёй прадстаўніцы і кіраўніцы міжнароднай камісіі Александры Мамаевай. Рашэнне прынялі 3/4 галасоў і апублікавалі ў афіцыйным тэлеграм-канале фракцыі. У афіцыйнай заяве чальцы каардынацыйнай рады спасылаюцца на, цытата, «абгрунтаваныя перасцярогі ў інтарэсах бяспекі», адзначыўшы, што далейшае прадстаўніцтва Мамаевай ад іх імя немагчымае. Падчас падрыхтоўкі выдання прадстаўнікі фракцыі патлумачыць сваё рашэнне Белсату адмовіліся. Сама Александра Мамаева лічыць працэдуру непразрыстай і несправядлівай. Паводле яе словаў, вотум недаверу наогул не прадугледжаны статутам, а ніякіх доказаў або фактаў парушэння калегі не прадставілі. Таксама Александра адмаўляе любую супрацу з лукашэнкаўскімі спецслужбамі. Адна з прэтэнзій было там перасылка нейкіх матэрыялаў звонку арганізацый, якія там не з'яўляюцца там чальцамі еўрапейскага выбара, менавіта з чата спіса еўрапейскі выбар. І тут я магу заявіць, што ніякіх запісаў паседжанняў я ніколі не рабіла, ніякіх скрыноў ці сенсітыўнай інфармацыі я нікому не перасылала. Пярэдадні добраахвотна прыпыніла ўдзел у еўрапейскім выбары і ініцыявала праверку ў свой бок Аліна Харысава. Прычынай стаў сюжэт на дзяржтэлебачанні, дзе сцвярджалася, што яна нібыта пагадзілася на супрацу з КДБ, які звязаўся з ёй пад выглядам СБУ. Сама паліталагіня патлумачыла ў Фейсбуку, што гэты кантакт адбыўся год таму, калі яна была ва ўразлівым эмацыйным стане і мела дэпрэсію праз ціск сілавікоў на яе і яе блізкіх. Сёння свой 47-й дзень нараджэння адзначае палітвязень і журналіст, расследавальнік Дзяніс Івашын. Ужо 6-й год запар ён сустракае гэтае свята за кратамі ў жодзінскай турме. Апошнія 1,5 года Дзянісу нават не дазваляюць патэлефанаваць родным. Дзяніс Івашын знаны як рэдактар-валанцёр міжнароднай супольнасці «Інформ Напалм» і корэспандэнт газеты «Новы час».
аўтар рэзанансных расследаванняў пра ўплыў рускага міра на Беларусь і пераход былых украінскіх беркутаўцаў у лукашэнкаўскія сілавыя структуры. У верасні 2022 суддзя Валер Рамановскі пакараў Дзяніса Івашына больш як 13 гадамі калоніі паводле абвінавачанняў, цытата, ва ўмяшанні ў дзейнасць супрацоўніка ўнутраных справаў і здрадзе дзяржавы. Цяпер за кратамі ў Беларусі застаецца 21 журналіст палітвязі. І гэта ўсе навіны на дадзены момант, болей у нашых сетках, а таксама ў наступных выданнях. Ужо заўтра сардэчна запрашаю гаспадарства на падсумаванне самых важных падзей адыходзячага тыдня. А сёння зычу удалага вечара і беражыце сябе.